ныне специалист по компьютерной безопасности Нестерского завода медицинских препаратов. Поглядели, куда и ты ходишь, там сборковать недоступный путь. Даже спросишь. Нет, их зарплата у нас уже больше у меня. А тебе по наркомании отпустили? Здравствуйте. Ну так. Не, ну опошний матч, ось коли ми чемпіонат виграли, і все. Уже люди перестали ходити, і вже перестали. Прывітанне паважаныя заўзятары, прывітанне заўзятары Кумкачоў, заўзятары GGS United, а таксама нейтральныя гледачы. Зараз пратэсцім гук і вельмі хутка пачнем нашу трансляцыю. Пачнем трансляцыю з матчу 17-го ўжо тура чэмпіянату Менску па футболе. Так, пішыце, калі ласка, ці ёсць у нас гук. І так, пачынаецца вось так даволі буднічна гульня. Без перадматчавага гімну сёння выйшлі каманды на футбольнае поле. Нагадваем вам, гуляюць GGS United сённяшнія хазяева гульні, і на выправе Фармалёва гуляюць крумкачы. Гуляем на стадыёне футбольнага клуба Менск па адрасе Маяковскага 127. Давайте прадставім склады гуляючых сёння каманд. Склад футбольного клуба GGS United. Номер 45 Бердыев, номер 5 Абази, номер 7 Воробей, номер 8 Ремес, номер 10 Хачтуран, номер 17 Михалев, номер 23 Воловик, номер 25 Полежаев, номер 32 Бурко, номер 70 Шпаковский, номер 99 Зайонс, галоўны тренер команды, добрый нам вядомы Вячеслав Павлович Глеб.
І склад футбольного клуба Крумкачы: нумар 1 Кудзін, нумар 6 Арыбгаджыеў, нумар 7 Марозік, нумар 8 Старыкаў, нумар 10 Наміката, нумар 13 Кухцік, нумар 17 Радыёнаў, нумар 18 Баранаў, нумар 66 Дабішчук, нумар 77 Гоцман, нумар 99 Варанкович. Галоўны трэнер каманды, добра нам вядомы таксама, Уладзімір Фаміч Бушма. Такія вядомыя вельмі гульцы ў нас сёння трэніруюць абедзве гуляючыя каманды. Арбітры сённяшняй гульні: галоўны суддзя Зміцер Коржык, яму дапамагаюць Уладзіслаў Аляшкевіч і Даніил Сабалеўскі, чацвёрты суддзя Эмануэль Чынвіокву і інспектор гульні Андрей Філіпович. І, здаецца, скончылі мы з афіцыйнай часткай, і зараз ужо можна глядзець гульню. Вось адразу ствараюць Крумкачы момант, але дрэнна прыняў мяч Коски Наміката. Дык вось, працягваючы такую уводную частку, гуляюць каманды з зусім розных канцоў табліцы. Крумкачы ў нас, як мы ведаем, ужо датэрмінова сталі чэмпіёнамі Менску і рыхтуюцца да фінальнага этапу. Ну а футбольны клуб GGS United пасля 16 тураў мае 8 балаў у турнірнай табліцы, і GGS United зараз у нас змагаюцца за тое, каб не стаць апошнімі ў гэтым сезоне чэмпіянату Менску. Для гэтага пажадана камандзе сёння перамагаць ці хаця б набіраць балы. Таму GGS United ёсць за што пазмагацца. Згадаем таксама пасля гульню першага кола паміж гэтымі камандамі, якая вельмі напружанай апынулася. Ну а зараз пакуль што атакуюць Крумкачы. Вось ідзе закід у штрафную пляцоўку GGS, але GGS адбіваецца. Так, зараз з мячом Дабішчук накідвае на Марозіка, але мяч у рукі забірае Бердыеў, брамнік, як мы ведаем, маладзёвай зборнай Туркменістану. Такі гулец даволі перспектыўны, як менш па мерках другой лігі. Дык вось, працягваючы пра гульню паміж Крумкачамі і GGS United у першым коле, памятаем мы, лік 3-1, напружаная такая вельмі гульня, момантаў шмат было ў GGS, і вось, нягледзячы на тое, што GGS даволі рэдка набірае турнірныя балы, але здолелі яны даць бой Крумкачам, і ёсць у складзе гэтай каманды вельмі цікавыя гульцы, іх даволі шмат, пра іх таксама абавязкова распавядзем. І зараз так, працягваем сачыць за атакай Крумкачоў. Адразу так вельмі ініцыятыўна Крумкачы пачынаюць гэты матч. І вось Баранаў мае апасны момант, здавалася, пасля перадачы Марозіка, але Баранаў знаходзіцца ў становішчы па-за гульнёй. Нагадаем, што трансляцыя ідзе гэтага матчу на YouTube-каналы Федэрацыі футболу Менску і футбольнага клуба Крумкачы. І нагадваем для заўзятараў GGS United, якіх таксама вельмі ўсцешна бачыць і чуць на нашай трансляцыі, як і заўзятараў абсалютна ўсіх каманд. Дык вось нагадваем, што сёння для вас гэтую гульню пракаментую я, Міраслаў Колас. Я прадстаўляю прэс-службу футбольнага клуба Крумкачы. Таму, прабачце, але ўсё ж мае заўзятарскія сімпатыі будуць больш на баку Крумкачоў. Размаўляць мы будзем больш менавіта пра Крумкачы, але абавязкова пра GGS United мы, канешне, і узгадаем, калі будзе нешта цікавае на полі ад футбалістаў GGS United, і абавязкова распавядзем пра некаторых гульцоў. Заўзятары GGS United, напэўна, гэтую інфу ведаюць, а для заўзятараў Крумкачоў, думаю, будзе цікава. І для нейтральных гледачоў таксама. Таксама на YouTube-канале Крумкачоў у нас у апісанні трансляцыі ёсць спасылка на Donation Alerts. Калі жадаеце, каб нашы трансляцыі станавіліся лепш і лепш, каб паляпшаўся гук, якасць карцінкі, таксама абавязкова нас падтрымлівайце, калі ёсць такое жаданне. Працягваюць валодаць мячом Крумкачы, валодаюць, здаецца, на працягу усяго вось гэтага адрэзку на старце сённяшняй гульні. Вось зараз з мячом Арсень Старыкаў. Старыкаў на Намікату. Пакуль шмат такіх перадачаў ад Крумкачоў, але цяжка даюцца заходы ў штрафную пляцоўку суперніка. Мне здаецца, што проста гульня для Крумкачоў сёння не будзе. Склад у GGS United такі даволі баявы. І бачым мы, што
Вось у гэтай сітуацыі крумкачы проста аддаюць недакладную перадачу і губляюць мяч, а ад брамы уводзяць мяч Бердыеў. GGS United, дарэчы, каманда у мінулым туры здолела здабыць другую для сябе перамогу ў сезоне. Ужо вельмі даўно у GGS United была перамога 8-2 над Туркспором, а вось у мінулым туры GGS United перамаглі з Дюшарба ФСТ Дынама з лікам 4-1. І цікава, што ёсць сёння у складзе GGS United у старце нумар 7 Алексей Варабей. І вось якраз Алексей Варабей забіў усе 4 мячы у гэтым матчы супраць Дюшарба ФСТ Дынама. Біў 2 пенальці, адно забіў, другой не, то бок мог нават і пентатрык быць. Цікава будзе за Вараб'ём сёння пасачыць. Алексей Варабей, другі бамбардзір GGS United у гэтым сезоне, такі гулец даволі заметны. Вось зараз 7 галоў у яго ў гэтым сезоне чэмпіянату Менску. І цікава будзе за ім паназіраць. Пра першага бамбардзіра GGS United абавязкова яшчэ, канешне, узгадаем. Фігура вельмі цікавая і заслуговая вашай увагі. І вось GGS United ужо ў першую контратаку выходзіць. Цікава так даволі зараз з мячом капітан каманды Бурко. І здавалася, перахапілі крумкачы. Добра, што крумкачы ідуць такі, канешне, прэсінг, але тым не менш вось добра прорываецца нумар 25 Палежаеў, і быў у Вараб'я шанец, каб стрэліць па браме Кудзіна, але нешта не атрымалася, на жаль, для GGS United. І зараз з мячом крумкачы. Вось зараз з мячом Арыб Гаджыеў. Арыб Гаджыеў пас на Кухціка. Кухцік даволі шмат трапляе ў стартавы склад у апошнія матчы, даволі часта гэта адбываецца. І вось зараз здавалася, што могуць зарабіць крумкачы першы кутнік, але крумкачы мяч губляюць, і зноўку ад брамы Бердыеў будзе мяч у гульню уводзіць. Працягнем, напэўна, нейкую такую прэзентацыю суперніка для крумкачоў, бо цікава пра гэта, канешне, паразмаўляць. Цікавая, мне здаецца, каманда. GGS United першы для сябе сезон увогуле ў гісторыі праводзіць. Калі нехта не ведае, GGS гэта абрэвіатура, першая буква G ад слова глоры. Далей буквы G і S гэта першыя буквы стваральніка увогуле гэтага футбольнага клуба. Георгія Чтанавы, буква G, і буква S яшчэ аднаго стваральніка. Працягнем, напэўна, пра суперніка пасля атакі крумкачоў, бо цікавы момант у Гоцмана, і Гоцман забівае. Першы гол ёсць, віншуем заўзятарам крумкачоў, вельмі хутка, патрэбны хуткі гол, 1-0 на карысць крумкачоў. Выдатна прайшоў па фланзе Давуд Арыб Гаджыеў. Давуд Арыб Гаджыеў цудоўную такую галявую перадачу аддаў на Гоцмана, але Гоцману, канешне, трэба было дакладна трапіць. Пазіцыя была такая, не сказаць, каб вельмі простая, і Даніла Гоцман вельмі так дакладна, вельмі добра адправіў мяч у дзевятку варот суперніка. 1-0, Даніла Гоцман забівае. Даніла Гоцман, канешне, наш асноўны латараль, як мне здаецца, і жадаем Гоцману таксама на фінальным этапе гэтую тэндэнцыю добрую працягнуць і таксама шмат галоў забіць за крумкачы. Зараз з мячом GGS United. Цікава, ці пабачым мы сёння нейкі буйны лік, ці пабачым сёння нейкі разгром. Не ведаю я ўвогуле, у якім стане зараз гульцы GGS United на гэтую гульню выйшлі, наколькі ёсць у іх матывацыя напрыканцы гэтага чэмпіянату Менску. Напэўна, шмат ад гэтага будзе залежыць, бо склад, як я ўжо казаў, такі не самы дрэнны ў гэтай каманды, і для мяне крыху нават дзіўна, што GGS United вось так нізка на апошняй толькі строчцы ў турнірнай табліцы. Здаецца, часта каманда не дабірала гульцоў па ходзе сезона чэмпіянату Менску. Часта каманда неяк так выходзіла не ў аптымальным складзе, бо калі паглядзець на заяўку на сезон, вельмі яна цікавая, але нават сёння ёсць на лаўцы такія гульцы, якія дакладна не перашкодзілі камандзе на полі зараз. Але пра гэта крыху пазней. Зараз Дабішчук на Баранова. Баранов з мячом, не захаваў Баранов мяч, зноўку мяч ад брамы. Што яшчэ можна сказаць пра GGS United?
У складзе GS United ёсць у заяўцы на сённяшні матч два былых гульцы зборнай Беларусі. Першых з іх, напэўна, вы ўсе ведаеце, Вячеслав Павлович Глеб, малодшы брат Александра Глеба, былы гулец Штутгарта, Гамбурга, шмат якіх іншых клубаў, чацвёрты бамбардзір у гісторыі зборнай Беларусі. Вось Вячеслав Глеб, гуляючы трэнер GS United. Вячеслав Глеб былы гулец Крумкачоў, дарэчы, магчыма, нехта не памятае, паўтары сезоны вышэйшай лігі Вячеслав Глеб з нас правёў, шмат прыгожых галоў забіў, у тым ліку ў браму і менскага Дынама, і салігорскага Шахцёра. Яскравы перыяд кар'еры сваёй Глеб правёў у Крумкачах, зараз Глеб у GS. Цікава, што даваў Глеб інтэрв'ю пасля гульні паміж гэтымі камандамі ў першым коле. Нагадаем, лік тады быў 3-1. У Крумкачоў 2 галы забіў Ладуцька, таксама забіў Арсень Старыкаў. Дык вось Глеб сказаў, што Крумкачы ўжо зусім не тыя. Зразумела, чаму ён гэта казаў, бо няма зараз, канешне, нікога у камандзе, з кім Вячеслав Глеб тады гуляў, але не ведаю. Магчыма, гэтыя словы Вячеслава Глеба нейкай матывацыі дадатковай Крумкачам на гэтую гульню даюць. Так, зараз з мячом Уладзіслав Марозік. Ён сёння ў нас на пазіцыі атакуючага паўабаронцы разам з Коскінам і Катам, бо на пазіцыі нападніка Арцём Варанковіч. Таму Марозік будзе гуляць так крыху ніжэй, чым мы ўсе да гэтага звыклі. Марозік будзе нашы атакі разам з намікатам разганяць. Так, Старыкаў зараз аддае на Радзівонова. Радзівонаў сёння ў нас на пазіцыі цэнтральнага абаронцы дзейнічае. Такі даволі цікавы таксам факт, бо вельмі яскравы Іван Радзівонаў правёў гульню супраць БДУ. На мой погляд, відавочна лепшы гулец гульні супраць БДУ ў мінулым туры, але там Радзівонаў гуляў атакуючага паўабаронцу. Вось другі матч у складзе Крумкачоў Іван Радзівонаў правёў на гэтай пазіцыі. Першы матч быў супраць Спартака Менскага. І ў абедзвюх гэтых матчах ён забіваў, мінулай гульні дубль быў. І, канешне, вельмі заўважны быў Іван Радзівонаў на пазіцыі атакуючага паўабаронцы, але сёння ён на такой пазіцыі для сябе больш звыклай, на пазіцыі цэнтральнага абаронцы. Я думаю, у гэтым сезоне эксперымент з Радзівонавым у атацы мы яшчэ пабачым, бо эксперымент цікавы, на мой погляд, вельмі ўдалы. Але сёння Радзівонаў дапамагае на абароне, бо няма сёння ў нас у складзе Яўгена Гардзейчыка. На жаль, прапускае ён гэтую гульню з-за перабору жоўтых картак. Але чэмпіянат Менску хутка скончваецца. Нагадваем, што фінальны этап другой лігі гэта ўжо зусім іншы турнір. І ў фінальным этапе другой лігі у нас, канешне, ўжо будзе вельмі цікава. І ў фінальным этапе другой лігі абнуляюцца ўсе жоўтыя карткі, якія гульцы атрымалі ў чэмпіянаце Менску, бо іншыя арганізатары гэтага турніру. Таму у фінальным этапе чэмпіянату Менску вось гэтыя жоўтыя карткі, якія мы зараблялі цягам гэтага сезону, не будуць мець ужо нейкага значэння. Гэта добра, канешне, добра. Зараз Крумкачы вось так крыху сумбурна атакуюць, але захоўваюць мяч. Арцём Варанковіч, можна стрэліць, можна даць. Мяч у нас. Старыкаў на Гоцмана. Гоцман, што прыдумае Гоцман? Гоцман, здаецца, прастрэльваў, але атрымаўся такі ці то прастрэл, ці то стрэл па варотах. Цікава. Яскрава пакуль сабе праяўляе Гоцман. Канешне, вельмі заўважны гулец. І ўвогуле у нас вось гэтыя флангі Гоцмана, Рэбгаджыеў, яны даволі актыўна на пачатку гэтай гульні працуюць. Напэўна, можна працягнуць пра GS United, пра гульцоў GS United. Сёння забаўны такі момант. Уварочваўся Абазі, нігерыйскі легіянер ад мяча, але не ўвярнуўся у спіну мячам утрапіў. Зараз з мячом Крумкачы, Рэбгаджыеў на Гоцмана. Гоцман штрафной. Мне здаецца, што быў кутнік. Так, суддзя паказвае, што быў кутнік. Выбілі мяч з-пад нагі ў Баранова. Вельмі хутка, пакуль кутнік рыхтуецца. Казаў я, што адзін былы гулец зборнай Беларусі ў складзе GS United, гэта Вячеслав Глеб, ён на лаўцы сёння. А вось у стартавым складзе ёсць 10-ы нумар. Вось зараз бачым, ён ідзе ў штрафную. Андрэй Хачатурян, былы гулец Менску, Тарпеда Белазу, Шахцёра Салігорску, Макслайну, шмат іншых якіх каманд. І 8 гульняў за зборную Беларусі правёў Андрэй Хачатурян. Гулец вельмі дасведчаны. Вось летам перайшоў GS United, дапамагае гэтай камандзе, гуляе сёння. Зараз пасля кутніку такі вось быў розыгрыш. Марозік б'е з-за межаў штрафной пляцоўкі і б'е вышэй брамы. Мяч водзіць Бердыеў. Так, зараз атакуе GS.
і бачимо добра. Мне падабаецца вось што крумкачы прэсінгуюць. Так, зразумела, гэта магчыма вось не той узровень супраціву, які мы яшчэ ўбачым у фінальным этапе другой лігі. Усе мы гэта разумеем, але GGS таксама каманда, якая часам умее гуляць у футбол. Мы гэта бачылі, напрыклад, вось у матчы паміж гэтымі камандамі у першым коле, зноў-такі пра яго нагадваю, каб не было нейкай недаацэнкі суперніка. І вось, калі ў нас зараз такія супернікі, канешне, трэба прэсінгаваць у такіх матчах. Владзімир Фоміч Бушма казаў, што нельга падыходзіць да матчаў вось гэтых апошніх як таварыскіх, нават нягледзячы на тое, што мы ўжо чэмпіёны. І вось зараз мой тэзіс просто пацвярджае Алексей Воробей. Ось памятаеце, мы казалі пра нумара 7-га Алексея Вороб'я, пра тое, што гэта гулец вельмі таленавіты, гулец вельмі яскравы, гулец, які зрабіў покер у браму з ДШРБФС і Дынамо ў мінулым туры. І вось паглядзіце, як выдатна зараз Алексей Воробей выйшаў на нашы вароты. Вельмі такі гулец хуткі, зусім яшчэ малады, мае цудоўны вось гэты рывок. І тут вельмі такая хуткая вертыкальная контратака, як быццам бы гульцы Крумкачоў просто не чакалі, што вось так некалькі секундак згубіш крыху згубіш канцэнтрацыю, і ўсё, ужо лік 1-1, бо Воробей у штрафную пляцоўку уварваўся нашу, так прабег праз усё поле і уварваўся. Гэты момант цудоўна рэалізаваў, цудоўна, хладнакроўна. 8-й гол Вороб'я ў сезоне, лік 1-1. Вось так, пад мае словы пра тое, што нельга недаацэніць суперніка, супернік гэта даказвае. Уладзіслав Марозік чарговы момант зараз маў. І нават не ведаю, ці мог Марозік прабіць лепей у гэтай сітуацыі, бо, канешне, складана было дагнаць мяч гэты, які ляцеў у штрафную пляцоўку. Але зараз вось Бердыеў на месцы, Бердыеў гуляе добра, зноў ж такі гулец даволі таленавіты. Баранаў з мячом, Баранаў на Коскіна Мікату, Коскіна Міката на Арсеня Старыкова, выбівае нумар 17 Міхалёў гэты мяч. І вось зараз крумкачы будуць гэты аут уводзіць аут будзе Радзівонаў. Чакаем, што Радзівонаў зробіць. Радзівонаў на Арыбгаджыева адкідвае. Арыбгаджыеў на Данілу Гоцмана. Гоцман зноўку на Арыбгаджыева. Арыбгаджыеў на Гоцмана. Вось Гоцман Арыбгаджыеў. Шмат яны датыкаюцца мяча ў першым тайме. І вось так хутка давялі мяч да Коскіна Мікаты, але нейкі недакладны пас ад Коскіна Мікаты. Добра зараз Марозік адпрацаваў. І вось мяч у Старыкова. Старыкова трэба вырашаць. Старыкаў умее біць здалёк, але б'е зараз вышэй за браму суперніка. Што ж, напэўна, вось кожны раз, калі GGS з мячом, будзем крыху яшчэ распавядаць пра гэтую каманду. На каго яшчэ можна звярнуць увагу? Вось з тых, хто выйшаў менавіта ў стартавым складзе, пра тых, хто сёння на лаўцы, пагаворым, калі яны выйдуць, там ужо ў другім тайме. Думаю, будуць замены, канешне, у абедзвюх камандаў, нягледзячы на такую даволі кароткую лаўку сёння. Напрыклад, у абедзве каманды сёння без рэзервовага галкіпера ў заяўцы. Так, зараз вось Марозік з мячом. Марозік, неяк вельмі замешкаўся Марозік. Вось такога мы шмат ад Марозіка бачым, бо Марозік, здаецца, атрымлівае мяч у добрых пазіцыях, але неяк вельмі медленна Марозік гэты мяч працоўвае. І ты губляе моманты. На жаль, вось няма ў нас нападніка, які б хладнакроўна гэтыя моманты вырашаў. Таму момантаў трэба ствараць шмат. Вось, здаецца, ствараем чарговы, і што Марозік зноўку на месцы Бердыеў і адпрацоўвае ў абароне GGS і выратоўваць браму сваю, толькі кутнік, на жаль. Не ведаю, трэба, канешне, лічыць гэтыя удары Марозіка, якія ён не рэалізаваў, не здолеў ператварыць у гол. Я 3 дакладна памятаю, вось за толькі мы там 20 хвілінак толькі згулялі у гэтым матчы. Арсень Старыкаў зараз будзе навешваць кутнік. Вось цікава, так нашы гульцы такім крыху паравозікам сталі у штрафной пляцоўцы суперніка. Перекрывае Бердыеву обзор. Высокі, конечно, гулец Варантович. Удар головой і отправляем мяч вышэй за браму суперніка. Так вось,
Напэўна, яшчэ трэба крыху паразмаўляць пра GS United, бо казалі мы вось пра Хачатурана, пра Вараб'я, пра нігерыйскага легіянера Абазі, пра брамніка зборнай Туркменістана Бердыева. Ёсць яшчэ паўабаронца нумар 23 Юрый Валавік. Таксама вось звярніце ўвагу на гэтага гульца, бо у GS United ён перайшоў з першай лігі за стралца, дзе гуляў шмат. Таксама такі гулец дасведчаны для другой лігі і які здолее нас, магчыма, нечым здзівіць сёння. Пакуль што вось GGS здзіўляе тым, як яны хутка пераходзяць у контратакі. Так, гэта даволі рэдка, так, нашы абаронцы гэтыя контратакі перарываюць, але ж вось адна з гэтых контратак голам ужо скончылася, нягледзячы на тое, што, здаецца, маюць перавагу крумкачы па гэтай гульні. Гоцман перадача на Варанковіча, Варанковіч на Баранова, Баранову трэба вырашаць, Бердыеў, канешне, крыху так кураж злавіў, здаецца. Трэба працягваць крумкачам атакаваць, трэба вароты суперніка, канешне, вось так асаджаць. Шмат біць, тады галы прыйдуць. І чарговы шанец, Кутнік. Чакаем на Кутнік. Так, Старыкаў, 100 навес, 100 стрэл, але на месцы Бердыеў. Так, і зараз працягваем сачыць за GGS United. Вось так па фланзе спрабуе GGS прайсці, але мяч GGS згубілі. Добра нашы хлопцы адпрацавалі ў абароне. І вось ужо уводзім мяч на сваёй палове поля. Старыкаў з мячом. Старыкаў на Дабішчука. Дабішчук на Кухціка. Дабішчук, Кухцік, Радзівонаў. Такая у нас тройка абароны. Канешне, знаходзімся мы ў поиску, у гэтым перманентным пошуку у апошнія матчы нашай тройкі абароны на фінальны этап. Пакуль неяк вось усе варыянты, якія былі пасля сходу Букінэджа з Крумкачоў, вось усе варыянты тройкі абароны, якія мы бачылі, усе так сабе, шчыра кажучы. І вось сёння зноўку крумкачы даволі хутка прапусцілі. Вось узгадайце мінулыя гульні, прапусцілі 2 галы ад БДУ, 2 галы ад Ураджайнай. У гульні з Туркспорам так, не прапусцілі, але вельмі шмат момантаў дазволілі стварыць Туркспору, там проста Туркспор крыху іх не рэалізаваў. Таму, канешне, пасля сходу Букінэджа наша такая вельмі надзейная абарона, якой мы цалкам давяралі, вось яна неяк дае збоі сістэмна. Радзівонаў, якраз адзін з абаронцаў, прайшоў наперад. Сёння, акрамя Евгена Гардзейчыка, яшчэ і нашага капітана няма, Януша Ладуцькі. Януш Ладуцька з-за пашкоджання прапускае сённяшнюю гульню, таму капітан сёння не Ладуцька, не Гардзейчык, у іх адсутнасць другі віцэ-капітан Алексей Баранаў. Сёння ён з гэтай павязкай. Гулец малады, але ўжо шмат лет у нас. Нагадаю, з 21-го года Алексей Баранаў у крумкачах. Таму, канешне, Алексей Баранаў цалкам гэтую павязку заслужыў. Хачатуран так чакае, крыху пяткай так адкідвае, даволі элегантна, і зноў Хачатуран з мячом супраць Арыфгаджыева і прадвігае GGS United мяч. Мне здаецца, што быў фол, так, Давуд Арыфгаджыев фаліў. Картку, напэўна, суддзя не пакажа, мне здаецца, але, магчыма, вось нейкае вуснае папярэджанне ўсё ж будзе. Так, і зараз стандарт у GGS United, добры шанец, і вось Хачатуран у мяча. Хачатуран, канешне, мы ведаем, што гулец дасведчаны, і гулец, які можа нешта цікавае тут прыдумаць. Вось чакаем, напэўна, навес, канешне, тут будзе ад Хачатурана. Самае відавочнае рашэнне. Хачатуран так сапраўды навешвае, і крыху не хапіла, міма брамы крумкачоў мяч пайшоў. Так, даволі актыўны на броўцы Вячеслав Глеб, галоўны трэнер GGS. На стылі ён сёння такі, як это часта бывае, у гэтым Вячеславу Глебу, канешне, не адмовіш. А вось у крумкачоў Владзімір Бушма, здаецца, такі сёння вельмі спакойны, сядзіць на нашай лаўцы і спакойна назірае за сённяшняй гульнёй. Магчыма, калі мы ўбачым больш такіх момантаў, як у моманце з прапушчаным намі галом, магчыма, тады Бушма неяк ужо футбалістам выкажа сваё меркаванне аб іх гульні. Спадзяемся, больш не прапустым, канешне, сёння, бо вельмі шмат крумкачы прапускаюць у апошніх матчах, вельмі шмат суперніку пазваляюць.
Трэба забіваць болей, чым супернік. У гэтым сутнасць гульні ў футбол. І вось зараз чарговы момант, і Давуд Арабгаджыеў забівае, здаецца. Так, забівае. Так, гол 2-1. Там было не вельмі, шчыра кажучы, зразумела, бо так пасля вось гэтага навесу на Давуда Арабгаджыева ён біў галавой па браме Бердыева. Мяч трапіў у папярэчыну, ад папярэчыны ён адскочыў на зямлю і пасля выскачыў вось у поле. Але так я зразумеў, што ад папярэчыны мяч трапіў якраз у браму суперніка, якраз перасек ён гэтую лентачку. Магчыма, з трыбун гэта не вельмі добра было бачна, але суддзя матчу, канешне, пазіцыю меў іншую. Ён зараз на полі, добра бачыў гэты момант. 2-1, віншуем Давуда Арабгаджыева. Так крыху прорвала, конечно, Давуда Арабгаджыева. Рэгулярна ён забівае ў гэтым сезоне. У мінулым сезоне, нагадаю, не было ў яго галоў за Крумкачы, а вось зараз чарговы гол, ужо гол галавой. Атрымоўваецца, што нашы латэралі сёння забіваюць. Гоцман, Арабгаджыеў, самыя актыўныя гульцы у складзе Крумкачоў. І я думаю, што са мной прыблізна ўсе пагадзяцца, што не проста самыя актыўныя гульцы, а вось два лепшых гульца на дадзены момант наша сёння. Гэта Гоцман і Арабгаджыеў. Вельмі яны часта сутыкаюцца з мячом, вельмі дапамагаюць на імітацыі, вельмі высока сёння дзейнічаюць. Так і трэба, конечно. І вось зараз зноўку Давуд Арабгаджыеў біжыць наперад. Арабгаджыеў, трэба тут вырашаць момант. Арабгаджыеў на Варанковіча. Гол. Забіваюць Крумкачы, але становішча па-за гульнёй. І вось калі ўжо становішча па-за гульнёй зафіксаваў суддзя, калі адмянілі гэты гол Арабгаджыева, мне вось шчыра кажучы, вось хочацца проста крычаць крыху ад таго, што робіць Арцём Варанковіч. Што ты робіш, Арцём Варанковіч? Бо так выдатна Давуд Арабгаджыеў скаціў на Арцём Варанковіча. Усё, трэба вырашаць гэты момант спакойна, у адзін там дотык перапраўляць мяч у браму, альбо нават быў час апрацаваць мяч, не ведаю, папіць кавы, схадзіць пакурыць і ўсё роўна забіць. Але нешта незразумелае выдумаў Арцём Варанковіч, і замест таго, каб самому біць, проста мяч вось так трапіў да Арабгаджыева, які, на жаль, у афсайдзе быў. Добра там папаў Арабгаджыеў, але гол не залічаны. 2-1, на жаль. Працягваем атакаваць. Радзівонаў з Кухцікам неяк не паразумеліся. Мікіта Кухцік, канешне, таксама шмат пытанняў вызывае ў апошніх гульнях. Ладно, пакуль што ў атацы Крумкачы. Варанковіч. Вось зноўку, куды зараз пабег Арцём Варанковіч? Вы прабачыце, канешне, што шмат я кажу пра памылкі нашых гульцоў, але калі мы кажам пра нашых нападнікаў, Варанковіч, Марозік, Ростислав Серы сёння на лаўцы, магчыма, пабачым яго сёння. Так ужо стаміліся мы, напэўна, ўсе ад таго, што проста нашы нападнікі не ведаюць, што рабіць з мячом у штрафной пляцоўцы суперніка. Ладно, з мячом наш паўабаронца Алексей Баранов, апорны паўабаронца на Старыкова. Актыўныя яны, як заўсёды. Але вось зараз у афсайдзе быў Варанковіч, мяч вярнуўся да футбольнага клуба GGS United. Што там было, не зусім зразумела. Хутчэй за ўсё, раней, чым трэба, Бердыеў увёў мяч у гульню, і зараз Бердыеву даюць зноўку мяч увесці, і Бердыеў ужо выбівае далёка, але ж Крумкачы ў прэсінгу добра, хутка гэты мяч адбіраюць. І вось Гоцман па фланзе, Гоцман застаецца з мячом. Гоцман вось так працягвае. Праходзіць ён. Гоцман на Дабішчука, Владзіслаў Дабішчук на Радзівонава. Радзівонаў праходзіць наперад Радзівонаў на Марозіка. Марозік на Арабгаджыева, Арабгаджыеў на Баранова. Баранов, Старыкаў б'е. Не дакладны, на жаль, стрэл. Лік застаецца пакуль што 2-1. Так вось, цікава, у нас, калі я не памыляюся, няма сёння ж балбояў, так? Не бачу я балбояў, бачу ў манішцы толькі фатографаў. Бачу ў манішцы, калі я не памыляюся, Андрэй Нагорны, фатограф, які на матчы Крумкачоў здымае ў гэтым сезоне вельмі часта і робіць такія добрыя фотаальбомы. Ганну Гундар, дзяўчыну, якая вельмі доўга ўжо нашай
прэс-службе аддана працуе. А вось Балбоеў я не бачу, таму Бердыеў ось так некуды да непрацуючага табло стадыёна футбольнага клуба Менск пабег, каб мяч у гульню увесці. Крумкачы зараз зноўку з мячом, здавалася. Хутка губляем, спрабуем хутка прэсінгаваць, і гэта здавалася, што атрымаецца мяч перахапіць, нейкая такая суматоха крыху ў цэнтры поля, і ўрэшце рэшт мяч за крумкачамі. Добра працуем сёння ў прэсінгу, падабаецца гэта сёння, канешне. Арып-Хаджыеў у штрафной пляцоўцы, Арып-Хаджыеў добры, здавалася, быў прастрэл, але не здолелі яго замкнуць нашы атакуючыя гульцы. І зараз з мячом GGS United якраз ось Алексей Воробей, герой гульні супраць Дзюшарба Феста Дынама, які сёння таксама забіў. Воробей вось з мячом. Так, зараз Радзівонаў з мячом, праз Кухціка на Баранова. Баранов на Радзівонова, Радзівонаў наперад на Гоцмана. І што, прайшла гэта перадача? Так, прайшла. Даніла Гоцман ля штрафной пляцоўкі суперніка. Коске, Баранов на Коске. Не працаваў крыху Коске, на жаль, але мяч усё яшчэ ў Крумкачоў. Дабішчук на Гоцмана. Гоцман на Арсеня Старыкова. Старыкаў на Радзівонова. Радзівонаў на Арып-Хаджыева. Арып-Хаджыеў зноўку на Радзівонова. Старыкаў. Такая даволі доўгая у нас перапасоўка. Кухцік на Дабішчука. Доўга так трымае мяч, павольна. Так. Старыкаў. Ну што, згубілі мяч? Так, згубілі мяч, на жаль. Вось гэтая доўгая перапасоўка нічым не закончылася, нічым яна не завяршылася. Так, убаюквалі суперніка, у выніку убаюкалі самі сабе. Але добра, што ідзем у прэсінг, мяч гэты хутка забіраем. Не забіраем. Хачатурян на фланзе. Даволі актыўны Хачатурян. Канешне, зразумела, што гулец ужо вельмі ўзроставы. Памятаем мы, што пасля адрэзку у Жодзіна у Торпеда-Белазе ён сыходзіў у Макслайн, пагуляў за Макслайн і скончыў гульнявую кар'еру мінулай зімой, зусім нядаўна. Узнавіў яе ў складзе GGS United. Зразумела, што, магчыма, такіх хуткасцяў, як у таго ж Вороб'я, няма у Хачатуряна, але гулец, канешне, масцеравіты і напрыклад, добрая перадача на Вороб'я, які будзе бегчы наперад, ён можа зрабіць. Ёсць у складзе GGS United, канешне, яшчэ адзін гулец, які вельмі добра ўмее бегчы наперад, забіваць, і не толькі ўсё гэта. Але давайце, напэўна, пачакаем, каб ужо ўсё інфу не вывальваць на вас так адразу. Крыху дачакаемся, я думаю, момант прыйдзе, калі мы пра гэтага гульца таксама пагутарым. Зараз, напэўна, зараз у складзе GGS United якраз Воробей у адсутнасці гэтага гульца асноўную небяспеку нашым варотам нясе. Марозік добра прабежаў наперад, Марозік на Баранова, Баранов на Гоцмана. Крыху запаволіўся тэмп нашай атакі. Здавалася, што было шмат у нас прасторы, але ўжо ўсе гульцы GGS паспелі вярнуцца, каму гэта трэба было. І здавалася пачаць сваю атаку, але хутка Гоцман яе перарывае. І вось зараз Марозік на Старыкова, Старыкаў на Арып-Хаджыева, Арып-Хаджыеў штрафной. Ну што, будзе біць Арып-Хаджыеў? Так, недакладна б'е зараз Арып-Хаджыеў. Вось зноўку Даніла Гоцман, акрамя таго, што ён вельмі карысны ў атацы, увесь час мы кажам Гоцман, Арып-Хаджыеў. Ну, асабліва часта пра Гоцмана ўсё ж мы кажам, бо Гоцман, канешне, сёння вельмі часта з мячом, вельмі часта прастрэльвае добра, бяжыць наперад, Гоцман забіваў. Гоцман яшчэ і ў абароне паспявае адпрацоўваць, рабіць вось гэтыя адборы. Даніла Гоцман для мяне пакуль што MVP сёння. Не ведаю, за каго прагаласуюць пасля гульні нашыя заўзятары у тэлеграм-канале Крумкачова, але пакуль што Даніла Гоцман, чудовы проста матч праводзіць. Баранов на Кухціка, Кухцік на Дабішчука, Дабішчук праходзіць ён гульца GGS United. Здаецца, падкат гэты не своечасовы быў, таму ўдалося прайсці. Перадача на Варанковіча не прайшла.
І зараз зноўку з мячом GS United. Стычка такая. Старыкаў без фола адпрацоўвае Старыкаў. Добра. Старыкаў на Рыбгаджыева. А Рыбгаджыеў наперад. А Рыбгаджыеў на Марозіка. Марозік. Владислав Морозик. Морозик уже у штрафной пляцоўкі соперника. Морозик. И что, и то не рука была? Ну вот не апелююць крумкачы да арбітра. Значит, не было там гульні рукой. Мне здалося, что вось на гэты кутнік, магчыма, рукой выносіў мяч гуліць GS United, але не. Ну, значит, не было пенальти, калі ніхто не спрачаецца, то, конечно, на поле тым, хто удзельнічае ў гэтым матчы, бачна значна лепей. Зараз Арсень Старыкаў з мячом. Арсень Старыкаў будзе кутнік падаваць. Адзін з выканаўцаў нашых стандартаў такіх штатных. Старыкаў не падаў. Старыкаў перадача на Коскі, а вось Коскі ўжо падае на дальнюю штангу. Радзівонаў трэба вырашаць, і Радзівонаў вырашае. Пасля барацьбы на дальняй штанзе для брамы GS United такая вось скидка на Радзівонова, і Радзівонаў так хладнакроўна разбіраецца, робіць лік 3-1. Атрымоўваецца 4-ты гол Радзівонова за нас у гэтым сезоне. Радзівонаў так высокі гулец, які на стандартах можа прынесці карысць вось на гэтых кутніках. Можа ён забіваць галавой, вось бачнымі, якія ну просто вельмі прыгожыя галы Радзівонаў можа забіваць галавой. Паглядзіце, калі хто не бачыў, вось першы гол крумкачоў у браму БДУ ў мінулым туры, вось гэты навес ад Гардзейчыка, гэты гол галавой ад Радзівонова вельмі прыгожа. А зараз Радзівонаў вось так ужо, здаецца, забівае нагамі. Таксама ён умее хладнакроўна такія моманты вырашаць. Лік 3-1. 3-1 ужо так даволі спакойна для крумкачоў, але супакойвацца, напэўна, рана. Трэба працягваць. Калі гульня ідзе, чаму б не пазабіваць яшчэ і яшчэ. Чаму б не стварыць сабе добры настрой перад фінальным этапам. Магчыма, праверыць нейкіх гульцоў, нейкія схемы, сабе паказаць перад Бушмай, каб дакладна трапіць у асноўны склад нашай каманды на фінальны этап. Таму ёсць што даказваць нашым яшчэ гульцам, нашым нападнікам, бо сёння так атрымоўваецца, што не забівалі нашыя нападнікі. Гоцман, Рыбгаджыеў, латэралі, Радзівонаў, цэнтральны абаронца, а вось нашыя гульцы атакі, Наміката, Варанковіч, Марозік не забівалі яшчэ. Вось ім, здаецца, дакладна ёсць што даказваць. Магчыма, галы яшчэ ад іх пабачым. Будзем, канешне, чакаць. Зараз Кудзін з мячом. Кудзін адзіны брамнік на сёння ў нашай заяўцы. Нагадваю, няма на лаўцы ні Захмантовіча, ні Шчэрбіна. Увогуле даволі мала ў нас запасных. Але ёсць у заяўцы крумкачоў на сённяшні матч на лаўцы новы гулец, для якога гэта першая гульня за крумкачы можа быць. Абавязкова пра гэта пагутарым яшчэ пасля. Зараз Варанковіч. Чарговы момант не вырашае Варанковіч, толькі кутнік. Звыклі мы ўжо, трымаецца за галаву Варанковіч. Што ж ты зробіш з Арцём Варанковічам? Ну, вось такі ён, які ёсць. Так вось, таксама вось, я думаю, што пра гульцоў, якія на лаўцы сёння ў камандаў, у другім тайме пагутарым з вамі. Цікава там. Старыкаў зараз на Марозіка. Марозік не вырашае, але мяч застаецца ў крумкачоў, і вось так Баранаў добра біў ён метраў этак з 11-13, дзесьці так, і не трапіў браму. І зараз ужо Хачтуран на Вараб'я спрабуе навесіць, але зараз гэта Іван Радзівонаў быў. Вось Іван Радзівонаў выдатна адпрацаваў у абароне. Аўтары галоў сёння ў нас Гоцман, Рыбгаджыеў, Радзівонаў. Напэўна, гэта тыя тры гульцы, якія найбольш заўважныя ў крумкачах у першым тайме. Тут дадаць няма чаго. Старыкаў на Кухціка. Кухцік на Варанковіча. Варанковіч зноўку мяч губляе. І зараз з мячом ужо GS United, і разварочваецца вось так атака. Нумар 17 GS United аддае. І зараз, здаецца, можна вырашаць гэты момант, але Даніла Гоцман паспеў вярнуцца ў абарону. Даніла Гоцман ужо штрафной пляцоўцы дабег, адпрацаваў і не даў нумару 5 GS мяч гэты ў нашу браму забіць. І працягваецца гульня. Зараз ужо атака крумкачоў. Так, пакрысе, да завяршэння падыходзіць першы тайм.
перший тайм, насамрэч, даволі цікава, мне здаецца, бо побачили ми 4 галы, побачили ми не такі дрэнны супраціў ад GGS, і побачили ми не самую дрэнную гульню крумкачоў з аднаго боку, з іншага боку, канешне, ёсць пытанні да абароны, ёсць пытанні да атакі, пытанняў шмат, і вельмі хутка побачым, як на фінальным этапе вось гэтая гульня, якіх вынікаў дазволіць дамагчыся. Зноўку Гоцман для штрафной суперніка, Гоцман навешаў на Баранова. Баранов у аўсайдзе быў у становішчы па-за гульнёй. Там, здаецца, GGS United і самі справіліся, Баранова накрылі, але ж суддзя гульню перапыніў. Ну што, крумкачы адразу прэсінг адключыцца. Марозік прэсінгуе хоча рана. Добра Марозік вось зараз працаваў, і ў выніку Баранов ўжо з мячом. Баранов на Старыкова, Старыкаў на Коске. Тут без фола гуляе GGS, але працягваецца наша атака. Марозік у штрафной пляцоўцы суперніка. Марозік на Старыкова, Старыкаў б'е. Крыху не хапае, шмат б'е Арсень Старыкаў, але ну вось неяк усё так. Крыху міма брамы суперніка атрымоўваецца. Вось калі пра станоўчыя вынікі для крумкачоў казаць першага тайму, напэўна, наш станоўчы вынік гэта якраз прэсінг. Я крыху прыемна нават здзівованы, бо так актыўна крумкачы прэсінгуюць гульцоў GGS United. Прыемна за гэтым назіраць. Ну, пра негатыўныя такія вынікі першага тайму я ўжо таксама казаў, яны таксама ёсць. Варанковіч прымае, Варанковіч аддае. На Вороб'я аддае Варанковіч. Але ж Гоцман адпрацоўвае. Гоцман на Дабішчука, Дабішчук на Старыкова, Старыкаў на Коскіна Мікату, Коскіна Міката на Варанковіча, Варанковіч у штрафной пляцоўцы аддае Варанковіч на Коске, гэты пас Коскі перарываецца гульцамі GGS United, і зараз адпрацоўваюць крумкачы. Ну што, мяч захаваем? Так, захвалі ў межах футбольнага поля. Радзівонаў, Баранаў гуляюць галавой. Марозік так элегантна адкідвае на Радзівонава. Радзівонаў на Марозіка. Марозік на Гоцмана. Ну што, будзе біць Гоцман? Не будзе Гоцман біць. У Бердыева мяч. Неяк не паразумеліся нашыя гульцы зараз. Дарэчы, не звярталіся мы сёння яшчэ да каментарыяў, да чату трансляцыі. Так, не будзем звяртацца часта да чату трансляцыі сёння, бо адзін я сёння каментую, і крыху, шчыра кажучы, не хапае часу на гэта, але калі будуць цікавыя каментары, то абавязкова зачытаем, таму пішыце, адкуль падтрымліваеце крумкачы, пішыце, адкуль падтрымліваеце GGS, пішыце вашыя думкі па гульні, усё пішыце, усё зачытаем, усе вашыя прывітанні, пажаданні, пытанні, шчыра будзем зачытваць усё, чаму б не, заўсёды прыемна з чатам паўзаемадзейнічаць. Магчыма, будзем рабіць гэта не вельмі часта, але ўсё ж. Так. І вось пішуць ужо, адразу гляджу на першы каментар сёння пра тое, што зайшоў я ў чат трансляцыі, прызнаюся шчыра, вось першы раз за тайм пішуць пра тое, што трэба прыбраць каментатара. Ну, вы можете заўсёды гук выключыць і глядзець гульню без каментатара. На жаль, вось гульні з опцыяй інтэршума пакуль нас няма, тут прабачце. Напішыце, ну, калі сур'ёзна, напішыце, што не падабаецца, абавязкова гэта ўлічу. Ну, вось шчыра, негатыўны фідбэк мне цікавы, нават, магчыма, больш за пазітыўны, таму пачытаю. Зараз Варанковіч з мячом. Варанковіч у штрафной пляцоўцы суперніка. Старыкаў на Варанковіча і Бердыеў з мячом. Так вось, ну, сапраўды, калі у вас ёсць што сказаць па працы каментатараў і каментатара сённяшняй гульні, і іншых каментатараў, можаце заўсёды ў чат трансляцыі пісаць, мы ўсё прачытаем. Мне цікава, шчыра прызнаюся, калі крытыкуеце, то таксама цікава, але, ну, магчыма, калі можна канструктыўна, каб разумець, дзе можна станавіцца лепей. Ладно, вяртаемся да гульні. GGS United зараз атакуе. GGS United губляе мяч, Дабішчук на Кудзіна. І што ў нас? Ужо пакрысе хутка завяршыцца першы тайм. Даволі хутка ён, мне здаецца, праляцеў. Даволі дынамічны, шмат момантаў, шмат галоў. Цікава ўсё. Радзівонаў, ну што, створыць крумкачы яшчэ нейкія моманты ў гэтым тайме. Радзівонаў аддае на Арыбгаджыева, добра адкрыўся Арыбгаджыев, але губляе мяч, адпрацаваў зараз добра гулец GGS, Барану з мячом, Барану на Арыбгаджыева, Арыбгаджыев на Марозіка, Марозік на Старыкова,
Старыкаў на Баранова, на Рыбгаджиева, а Рыбгаджиев у штрафной пляцоўцы GGS. Что? Суддзя показывае ад брамы. Атрымоўваецца, што сам Давуд Рыбгаджиев гэты мяч страціў і упусціў яго за межы поля. Адразу пасля вынасу Бердыева перахоплівае мяч Гоцман, на Міката, Старыкаў, Дабішук на Радзівонова, Радзівонаў б'е здалёк. Добры стрэл, і што? Кутнік ці ад брамы? Ад брамы. Ну, мне, шчыра кажучы, таксама здалося, што Бердыеў не дацягнуўся да мяча і проста Радзівонаў не трапіў у браму суперніка. Калі б трапіў, там Бердыеў, хутчэй за ўсё, на месцы быў бы. Не самы дрэнны тайм гэты кіпер паказаў, даволі шмат выратоўваў сваю каманду. Не вельмі стабільны брамнік Бердыеў, вось мне здаецца, часам дапускае такія нейкія памылкі, але прыгожыя сейвы ў Бердыева таксама ёсць у многіх матчах з тых, што я бачыў у GGS United. І вось суддзя дае свісток на перапынак. Лік 3-1, крумкачы пакуль што перамагаюць. Цікавы тайм мы паназіралі. Спадзяемся на цікавы другі тайм. Пакуль што адпачываем. 3-1 перапынак.
І так, павяртаемся мы да другога тайму ўжо гульні GGS United і Крумкачы. Першы тайм скончыўся з лікам 3-1. Так, крыху зацягнуўся перапыначак паміж таймамі, але, здаецца, каманды ўжо абедзве на полі і гатовыя працягваць. І адбыліся замены ў складзе абедзвюх каманд. Замены цікавыя, даволі такі цікавыя, яскравыя гульцы выйшлі ў складзе абедзвюх камандаў. І цікава будзе паназіраць. Пішыце, калі ласка, пішыце, як гук у трансляцыі. Зараз гук з вами пратэстуем, каб усё было нармалёва, усё добра. Спадзяемся, што праблемаў з гукам не будзе у другім тайме. У першым тайме, здаецца, усё было гладка. Бачу, я, дарэчы, яшчэ адну замену. Дзве замены ў складзе GGS United адбыліся ў перапынку. І гэтыя замены абавязкова праанансуем, калі гульня пачнецца. Зараз яшчэ дадзім крыху часу, каб усе падцягнуліся. Вось выйшлі арбітры, неяк таксама крыху затрымаліся арбітры матчу у распранальні. І зараз, здаецца, вось усё будзе гатова для таго, каб пачаць. Бачу я, якія гульцы выйшлі на поле. Цікава, канешне, яшчэ было бы паназіраць, а каго замянілі, хто сышоў. І тады ўжо пра замены казаць больш дакладна. Чацвёрты суддзя у нас сёння Эмануэль Чынвіокву. Ён, чакаем, што пакажа, якія гульцы сышлі. Так, ну, гульня пачалася. Вось бачу я, што у Крумкачоў сышоў нумар 99 Артём Варанковіч. Не вельмі ўдалы правёў першы тайм, шчыра кажучы, казалі мы ўжо пра гэта. Артём Варанковіч сышоў, такая замена даволі лагічная, і замест яго выйшаў апорны паўабаронца наш гуляючы трэнер нумар 12 Сергей Казека. І чакаем таксама заменаў, якія адбыліся ў складзе GGS. Сышоў нумар 5 Абазі і выйшаў нумар 1 Вячеслав Павлович Хлеб, гуляючы галоўны трэнер команды GGS United, канешне. І паглядзім, замест каго выйшаў такі зорны гулец GGS United Зміцер Міцкевіч. Абавязкова пра яго яшчэ паразмаўляем. Зміцер Міцкевіч выйшаў замест Заёнца нумара 99. Вось зараз, здаецца, можам мы паназіраць за тым, як пойдзе гульня. Цікава, вось так узмацнілі атаку максімальна GGS United. Глеб, Міцкевіч, такія гульцы, якія сапраўды здольныя дапамагчы атацы. Паглядзім, як яны сабе праявяць. Так, зараз вось Хачатурян будзе мяч за аўт уводзіць. Так вось, у Крумкачоў атрымоўваецца гуляючы трэнер Сергей Васильевич Казека на полі. Звыклі мы ўжо, што Сергей Васильевич вось так вось замены з'яўляецца, узмацняе нашу гульню на працягу матчу. Было гэта і з БДУ, і з Туркспорам, крыху раней са Спартаком. Ну, то бок, у апошнія часы Сергей Васильевич Казека, які доўга ў гэтым сезоне на полі не з'яўляўся, зноў-такі чарговы раз вось за свайго нейкага там домашняга цвіку бутсы зняў. І усё, зноўку Сергей Васильевич Казека гатовы нам дапамагаць. Атрымоўваецца, што зараз у нас апорныя паўабаронцы гэта Казека і Старыкаў. Казека і Алексей Баранаў, выбачаюся. Арсень Старыкаў у нас разам з Коскіным Акатам атакуючыя паўабаронцы, а вось Владислав Морозик пайшоў наперад замест Артёма Варанковіча, які сышоў з поля. Ну і па-ранейшаму атрымоўваецца у нас Дабішчук, Кухцік, Радзівонаў, гэта нашы цэнтральныя абаронцы, Гоцман, Рабгаджэй у латэралі і брамнік Арсень Пудзін. Калі хтосьці падлучыўся да нас да другога тайму, толькі нагадваем, трансляцыя ідзе на YouTube-каналы футбольнага клуба Крумкачы і Федэрацыі футбола Менску. Сёння для вас гульню каментую я, Міраслаў Колас. Я прадстаўляю прэс-службу футбольнага клуба Крумкачы, таму каментую ўсё ж такі вось з гэтай оптыкі, з оптыкі больш крумкачоўскай, але вельмі ўсцешна ўсіх заўзятараў GGS на трансляцыі бачыць, і пра GGS таксама абавязкова штосьці цікавае раскажам. Вось зараз Зміцер Міцкевіч з мячом, добра аддаў на Алексея Вараб'я. Алексей Воробей добра бежит. Алексей Воробей, выход сам насам с Кудзиным. Гол 3-2 забивает Алексей Воробей.
І што? Гэты гол залічаны. Неяк так цікава адрэагаваў Зміцер Міцкевіч. Не ведаю. Спадзяюся, ўсё добра са здароўем у гэтага гульца. Усім гульцам абедзвюх каманд здароўя жадаем. Вось так вось вельмі хутка. Такая ударная атака GGS United. Атака, ну, мне здаецца, адна з самых яскравых у чэмпіянаце Менску. Вось менавіта вось зараз, калі мы глядзім на тых гульцоў, якія ў складзе. Глеб, Варабей, Міцкевіч. Міцкевіч выйшаў, адразу аддаў галевую перадачу, анансаваў яшчэ ў першым тайме, што абавязкова мы паразмаўляем пра Зміцера Міцкевіча. І вось паразмаўляем, пачакайце яшчэ крышачку. Ну, а зараз Міцкевіч выдатную перадачу аддаў на Вараб'я. Варабей шыкоўна проста убег. І быў, хто ў нас быў? Мікіта Кухцік у нас быў, дарэчы, у нашай штрафной пляцоўцы. Мікіта Кухцік быў 1-на-1 за Вераб'ём. І, ну, шчыра кажучы, Варабей, ужо прабачце за такі каламбур, але на фоне Кухціка Варабей сапраўдным арлом сабе паказаў. Бо, ну, Мікіта Кухцік проста неяк прабег збоку ад Вараб'я. Працягнем пасля нашай атакі. Магчыма, лік 4-2 зробім. Коскі на Міката. Коскі! А вось гэта выдатна. А вось гэта прыгажосць. Вось гэта тое, што мы прывыклі бачыць ад Коскі на Міката. Звыклі мы вось да такой тэхнікі. Коскі на Міката вельмі нас парадаваў. Робіць лік 4-2. Вельмі хуценька адказваем на гэты гол GGS United. Вельмі хуценька вось гэты адрыў у 2 галы вяртаем. Коскі на Міката, ну гэта, канешне, відавочна яго такі індывідуальны гол. Коскі на Міката ведаем мы, які ён гулец тэхнічны. Магчыма, не так часта мы гэта... Коскі на Міката нядрэнны сезон праводзіць, значна лепей мінулага. І зараз Коскі на Міката, ну як жа выдатна разабраўся з абаронай суперніка. Вось ведаеце, як паміж фішачкамі там на трэніроўцы гульцы ходзяць. Вось зараз паміж гэтымі фішачкамі, якімі былі гульцы GGS, Коскі прайшоў і вось такі шыкоўны яскравы гол забіў. 4-2, віншуем Коскі на Мікату. Вось зараз Коскі на Міката на Баранова. Нашы хлопцы вось так пабеглі актыўна наперад пасля таго гола, які мы прапусцілі. І зараз недакладны стрэл ад Кункашоў. Дык вось, ну ўсё ж, вяртаючись да прапушчанага гола, ўжо 2 галы мы прапусцілі сёння ад GGS. Нагадваю, 2 галы мы прапусцілі ў мінулай гульні ад БДУ. Ну вельмі гэта шмат, бо ў фінальным этапе, калі будзем столькі прапускаць, ну не факт, што нам удасца забіць болей. І, ну, шчыра кажучы, зусім Мікіта Кухцік неяк медленно проста побач з Вараб'ём прабег і ніяк яму не памешаў, ніяк яму не перашкодзіў расстраляць нашу браму. Неяк, ну, зусім ужо проста Варабей забіў. Зараз, ну што, гэта не фол? Не, гэта не фол. І, здаецца, нашы гульцы асабліва не спрачаюцца. 4-2, працягваем гульню, ніякага пенальці тут няма на марозіку. Дык вось. Пра нашу расстановку мы сказалі, пра нашы замены. У GGS United гуляючы галоўны трэнер GGS United Вячеслав Павлович Глеб. Крыху мы ўжо пра яго размаўлялі. Выходзіць ён час ад часу ў гэтым сезоне даволі рэгулярна. 3 галы Глеб забіў ужо за GGS United. І, канешне, цікава будзе паназіраць. Памятаем мы гэты перформанс у першым туры чэмпіянату Менску, калі Вячеслав Глеб нечакана на вароты стаў брамнікам GGS United. Цікава было гэта. Напэўна, ва ўсіх пабліках пра беларускі футбол з'явілася навіна пра тое, што Вячеслав Павлович Глеб брамнік GGS United. Напэўна, у сваёй кар'еры Вячеслав Глеб ніколі брамніка не гуляў, а вось у GGS United такі вопыт у яго быў, таму што, ну, проста не было ў першых 2 турах брамніка ў GGS United, пасля ўжо Бердыева, туркменскага брамніка, падпісалі. І, ну, а зараз Вячеслав Глеб ужо у полі на больш звыклай для сябе пазіцыі. І што? Глеб і Хачатурян. Гэта не матч зборнай Беларусі, гэта матч GGS United Кунгачы, Глеб і Хачатурян каля мяча. Хто з іх навесь? Хто з гэтых майстроў? Глеб ці Хачатурян? Хачатурян, напэўна. Хачатурян, рыкашэт, і не выратаваў тут мяч Кудзін, будзе Кутнік. І казалі мы яшчэ, што на поле выйшаў Зміцер Міцкевіч. Вось пра яго, канешне, вельмі хацелася паразмаўляць. Абавязкова гэта зробім, калі будзе магчымасць, бо зараз стандарт ад GGS. Вось Глеб з мячом. Глеб на Хачатуряна. Хачатурян, Андрей Хачатурян на дальні фланг. Там Дабішчук, здаецца, адпрацоўвае.
І чарговы кутнік, яшчэ адзін кутнік. Цікавы, які цікавы футбол мы сёння, дарэчы, назіраем, такі вельмі атакуючы, як гэта, канешне, вельмі такі банальны каментатарскі штамп, але без цэнтра поля гульня адбываецца, каманды даволі хуценька атакуюць, абедзве каманды хуценька так вертыкальна атакуюць. І вось зараз пабачым, што кутнік гэта у нас кароткі пас. Так, і што? Крумкач. Мяч. Здавалася, суддзя свіснуў, што суддзя не зусім зразумеў. Пыталі ў чаце на стацыі, як зараз што такое GS United, я ўжо адказваў у першым тайме, паўтаруся. Першая буква G гэта англійскае слова глорі, слава, а пасля GS гэта першыя літары імёнаў заснавальнікаў гэтага клуба. Георгій Чтанава, то бок цікавая абрэвіатура, такая цікавая назва. Вяртаемся да гульні, Давуд Арыбгаджыев, Старыкаў на Казеку, вось Казека ўжо тыркаецца мяча, і Казека навешвае. Не папаў гулец GS па мячу і на вынос. Наперадзе зараз у GS United такая, проста ударная звязка. Наперадзе Варабей, наперадзе Міцкевіч. Цікава. Думаю, за гэтым цікава будзе паназіраць. Мне здаецца, што вось футбол, улічваючы ўсё што скончваецца пакасе чэмпіянат Мінску, і здаецца, ўжо ўсё прыблізна зразумела для тых жа крумкачоў, але мне здаецца, цікавы футбол сёння паназіраем. Вось тыя, хто абралі 2 гадзінкі ў нядзелю правесці за праглядам нашай другой лігі, я думаю, што вы не пашкадавалі аб гэтым, так? Зараз крумкачы з мячом. Так. Зараз атакуюць крумкачы, але атака перарываецца. Так, і вось ужо з мячом GS United губляюць мяч, але тут Дабішчук будзе хуценька мяч уводзіць. І вось у Марозіка шанец. Владзіслаў Марозік трэба вырашаць. Я не разумею, гэта быў стрэл ад Марозіка, гэта быў пас ад Марозіка, але вось так Марозік мяч адправіў, неяк так крыху паралельна браме. І Давуд Арыбгаджыев замыкае. Такім чынам Давуд Арыбгаджыев робіць ужо дубль у сённяшняй гульні, а Уладзіслаў Марозік робіць галявую перадачу 5-2 на карысць крумкачоў. Да чату трансляцыі звяртаемся. Так, пішуць пра тое, што мікрафон часам памірае. Напішыце, калі ласка, хто нас глядзіць, што ўвогуле з гукам, каб мы ўпэўніліся, што ёсць нейкія праблемы, паспрабавалі нешта з гэтым зрабіць. Здаецца, нічога не змянялі мы у наладах мікрафону. У першым тайме, здаецца, было ўсё добра. Але напішыце, калі ласка, калі штосьці не так. Зараз Владзіслаў Марозік мяч перахапляе, але так жа хутка мяч страчвае. Так, пытаюцца ў нас у чаце, як лічыце, як далёка крумкачы могуць зайсці ў гэтым сезоне, хто галоўныя сапернікі? Мэта ў крумкачоў, канешне, адна. Перамога ў другой лізе як максімум, як мінімум выхад па спартовым прынцыпе ў першую лігу. Выхад па спартовым прынцыпе ў першую лігу ў гэтым сезоне гэта фінал. 2 першыя каманды, 2 фіналісты другой лігі выходзяць у першую лігу па спартовым прынцыпе. А калі ўжо выйдзем у фінал, канешне, будзем жадаць там перамагчы. Зараз Старыкаў на Арыбгаджыева. Працягнем крыху пра гэта, бо цікавае пытанне, можна паразважаць так падчас гэтай гульні. Выносіць GS. Так вось, галоўныя супернікі. Мне здаецца, што вось вялікую будуць небяспеку несці дублі каманды вышэйшай лігі. Ёсць там цікавыя дублі, ведаем, дубль Тарпеда Белас, дубль Віцебска добра праводзіць гэты сезон. Магчыма, таксама іншыя дублі, дубль Нёмана той жа. Вельмі цікавыя такія ўзмацненні правёў дубль Макс Лайна перад фінальным этапам, Іван Грудзько, Сергей Карпенко
Карпович, які нядаўна за зборную Беларусі гуляў, Нікіта Навумаў, капітан Віцебска. Вось Навумаў, Карпович гэтыя гульцы вельмі заўважныя па мерках нават вышэйшай лігі, а зараз іх Макслайн падпісаў проста, каб яны гулялі ў дублі. Ёсць там іншая цікавая трансфер, ну то бок па складзе, канешне, дубль Макслайна гэта, напэўна, самая моцная каманда другой лігі, ад якой вельмі шмат будуць усе чакаць. Таму вось цікава будзе за дублем Макслайна. Дубль Макслайна можа, калі што, перашкодзіць толькі тое, што не вельмі згуляна гэта каманда, бо вельмі шмат навічкоў у іх. Але, ну, я думаю, вось Макслайн, Віцебск, Жодзіна, Нёман, магчыма, хто-небудзь яшчэ. Вось гэтыя дублі асноўную небяспеку будуць несці. Працягнем пасля атакі крумкачоў. Сапраўды цікавае пытанне, пра якое шмат можна разважаць. Дык вось, так, зараз Гоцман з мячом. Гоцман на Марозіка. Фол на Марозіку. Будзе стандарт на карысць крумкачоў. Дык вось, ну, неяк здала другая ліга у нас у апошнія гады, і зараз так атрымоўваецца, што дублі, вось гэта галоўныя фаварыты другой лігі. Мне здаецца, што з не дубляў крумкачы вось галоўныя такія фаварыты другой лігі, але, ну, канешне, гэта ўсё так вельмі умоўна, вельмі рана пра гэта штосьці казаць. Зараз Гоцман добры навес, але гэты навес скончваецца стрэлам не ў браму суперніка, на жаль. Калі казаць не толькі пра дублі вышэйшай лігі, ну, добры дубль, добрая каманда, выбачаюся, у Полацка, добрая каманда ў Друці, добрая каманда ў Станлеса. Ну, гэта каманды, якія добра сабе паказалі ў мінулым сезоне, якія, ну, з якімі не будзе даклада, не будзе проста ў гэтым сезоне. Таксама гомельская каманда Лесхоз нядрэнная ёсць. Цікава. Зараз Марозік на Старыкава, але ж не скончваецца стрэлам гэтая атака крумкачоў. Старыкаў прэсінгуе, і GGS вось так на вынас гуляе. Так што даволі шмат ёсць каманду, якія будуць змагацца за перамогу, але думаю, вось калі крумкачы жадаюць заняць першае месца ў другой лігі, менавіта дублі каманды вышэйшай лігі, такі моцныя дублі будуць для гэтага галоўнай перашкодай. Канешне, розныя дублі ёсць там у другой лігі, таксама разумеем. Казека якая такая перадача на Марозіка. Казека вельмі тонка так на Марозіка аддаў, вельмі па-майстэрску, але ж Владислав Марозік гэты момант не рэалізаваў. Так, і замены ў складзе крумкачоў. Расціслаў Серы замест Владислава Марозіка. Вітаем Расціслава Серага, нашага нападніка на полі. Мікіта Кухцік сыходзіць. Так, замест яго нумар 24 Константин Святкоў. І паглядзім, замест каго выйдзе Даніла Гаврыльчук. Даніла Гаврыльчук выходзіць замест Давуда Арыбгаджыева. Так, цікава, ось зараз будзе паназіраць. Ну, зразумела, Серы замест Марозіка выйшаў на пазіцыю нападніка, гэта замена па пазіцыі. Даніла Гаврыльчук выходзіць замест Арыбгаджыева, гэта замена па пазіцыі. А Константин Святкоў, вось такі, бачыце, які нізкарослы Константин Святкоў, наш апорны паўабаронца. Калі я не памыляюся, першы такі раз у гэтым сезоне, калі Святкоў выходзіць у цэнтры абароны замест Кухціка. Цікавы эксперымент, паназіраем пасля таго, як крумкачы, спадзяемся, заб'юць, але не забіваць. Дык вось, у нас зараз тройка абароны, Радзівонаў, Цвяткоў і Дабішчук. І Цвяткоў у цэнтры гэтай тройкі. Вось цікава, такі, ну, вельмі нізенькі апорнік, такі апорнік, які абарончага такого плану, такога разрушальнага плану апорнік. Вось паназіраем, што ён у цэнтры абароны пакажа. Здаецца, першы такі у сезоне эксперимент ад Бушмы. Працягвае Бушма шукаць варыянты ў цэнтры нашай абароны на фінальны этап. Такі вось цікавы эксперимент паназіраем. Зараз Расціслаў Серы з мячом. Расціслаў Серы. Так, зараз на Коцкі на Мікату, але страціў мяч. Так, пішуць у чаціку трансляцыі, што гук часам знікае на некалькі секундаў. Не ведаю, шчыра кажучы, чаму ён знікае. Ну, выбачаюся, не ідэальны гук. У палявых умовах яго робім. Калі можна слухаць, ну, выбачаюся, што могуць быць такія нязручнасці. Шчыра кажучы, пакуль не ведаю, як гэта выправіць. Калі будзе неяк крытычна, то пішыце далей. Таксама паспрабуем тады ўжо нешта з гэтым зрабіць. Пакуль што Казека з мячом. Казека на Серага аддае, але забірае Бердыў.
Дык вось, усё гульня не дазваляе мне распавесці пра Зміцера Міцкевіча. Зміцер Міцкевіч у нас адзін з лепшых бамбардзіраў чэмпіянату Менску. Зміцер Міцкевіч, форвард GGS Юнайтед, вось выйшаў у перапынку, ужо аддаў галевую перадачу, нумар 77. Працягнем пра яго, бо чарговы раз Крумкачы атакуюць. Сапраўды гульня, ну, такая без цэнтру поля, вельмі небяспечная. Галоў шмат, момантаў шмат. Таму цікава за ёй назіраць і не вельмі шмат магчымасцяў, каб неяк вось так пагутарыць аб нечым іншым. Так, зараз з мячом Баранаў. Баранаў, вось мяч ужо ў Казекі. Казека, добра гуляе Казека, стрэл, Бердыеў на месцы зараз. І становішча па-за гульнёй было. Вось, здаецца, зараз у мяне ёсць нейкае такое вакенце магчымасцяў. Дык вось, Зміцер Міцкевіч 14 галоў ажно забіў в гэтым сезоне ў чэмпіянату Менску, у тым ліку яго і покер быў, і забіваў Крумкачам у першым коле у гульні GGS Юнайтед Крумкачы. Зміцер Міцкевіч, мне здаецца, такі малады зусім гулец ён, зусім малады, зусім пачынае сваю кар'еру. І пры гэтым Зміцер Міцкевіч, мне здаецца, ну, такі ідэальны нападнік, які можа літаральна ўсё. Ён можа і добра адпрацоўваць у абароне, ён вельмі тэхнічны, вельмі хуткі, добра выбягае, сам сабе стварае моманты, сам ідзе ў дрыблінг, зусім не баіцца гэтага. Зміцер Міцкевіч цудоўна моманты вырашае. Зміцер Міцкевіч, ну, проста чалавек, які вось у адзін у атацы можа стварыць гол, і вакол якога, ну, вельмі шмат у GGS Юнайтед у атацы будуецца. Працягнем пасля чарговай атакі Крумкачоў. Казека, Коскі, і вось ужо да нашых цэнтральных абаронцаў мяч дайшоў. Так, зараз працягваецца атака. Зараз там Даніла Гаўрылчук ужо на тым фланзе. Гаўрылчук, добры праход Гаўрылчука, але спраўляецца абарона GGS. Дык вось мы шмат з вами казалі пра тое, што няма, на жаль, у Крумкачоў такога вельмі яскравага форварда, бо, ну, ёсць, шчыра кажучы, праблемы з рэалізацыяй ва ўсіх форвардаў, і Марозіка, і Серага, Ранковіча. Сёння вось у першым тайме бачылі гэта. І не забівалі. І сёння нашыя форварды, на жаль. Зноў жа такі, так, крыху распавядаем, крыху вяртаемся да гульні, бо гульня дынамічная. Дык вось, вось ёсць у чэмпіянаце Менску некалькі яскравых форвардаў. Павел Зуевіч у Спартака, ёсць Александр Шашко Ураджайны, які разам з Ураджайнай пойдзем у фінальны этап. Ураджайная упершыню ў сваёй гісторыі зойме другое месца ў чэмпіянаце Менску па футболу. Віншуем Ураджайну з гэтым дасягненнем і жадаем, канешне, поспехаў у фінальных этапах. Усім мінскім камандам жадаем поспехаў, ну, канешне, толькі не ў гульнях з Крумкачамі. Дык вось, і вось яшчэ адзін вельмі яскравы форвард з чэмпіянату Менску, гэта якраз Зміцер Міцкевіч, які, ну, вельмі індывідуальны яскравы гулец і сам можа стварыць гол з нічога і яшчэ вярнуцца ў абарону, у абароне адпрацаваць. Не ведаю, вось, магчыма, гэты эфір будуць глядзець там бацькі, сябры Зміцера Міцкевіча, ці сам Зміцер Міцкевіч. Вось, гэта, канешне, не афіцыйная прапанова, я ўсяго толькі каментатар, але можа разглядзець магчымасць узмацніць Крумкачы у фінальным этапе. Вось, мне здаецца, вось, калі такі нападнік, як Міцкевіч, перой ідзе да Крумкачоў, канешне, гэта было б цікава было б назіраць. Вельмі добрыя перспектывы былі б. Магчыма, вось, такі форвард, як Міцкевіч, такім фрагментам чэмпіёнскага пазлу Крумкачоў стаў бы ў другой лізе, і пасля гэтага можна ўжо ісці было б, напрыклад, у першую лігу. Я думаю, ёсць такія амбіцыі ў Змітра Міцкевіча, можна было б ісці ў першую лігу з Крумкачамі, з іншай камандай. Ну, гэта ўжо як сам гулец вырашыць. Ніякіх у мяне у гэтым няма інсайдаў пра гэта, і не ведаю я, ці ёсць магчымасць такога вось пераходу, але, ну, вось, і проста як заўзятар быў бы я вельмі ўспешны такому. Таму вырашыў вось так пагутарыць. Зараз тым часам Коскі на Міката у штрафной пляцоўцы суперніка, губляе мяч. Вось, таму так вось, не ведаю, ці будуць у Крумкачоў нейкія ўзмацненні ў сэнсе форвардаў на фінальны этап, але, ну, вось, вельмі чакаю. Вось, канешне, вось, такі гулец, як Зміцер Міцкевіч, ідэальна падышоў бы Крумкачамі. Мне здаецца, Крумкачы ідэальна падашлі б Міцкевічу, бо момантаў Крумкачы ствараюць шмат. Застаецца толькі іх рэалізоўваць, і можна набіваць вельмі шмат галоў, і набіваць столькі галоў, якіх хопіць, каб перамагчы. Напэўна, усіх мажлівых сапернікаў па другой лізе.
Давайте ўсё ж вернемся да гульні, бо даволі доўгі спіч. Цвяткоў даволі высока ён падняўся, Цвяткоў на серва. Цвяткоў ўсё ж так успамінае, што ён апорнік, што ён ўсё ж звычайна гуляе на гэтай пазіцыі, таму падымаецца вышэй, але зараз вось Крумкашы без мяча, і без мяча, як мы ведаем, лепей за ўсё схему глядзець, вось без мяча Цвяткоў у цэнтры абароны гуляе. Тым часам Старыкаў закід наперад. Так, зараз Крумкачы працягнуць сваю атаку, але працягнуць яе Крумкачы толькі са сваёй паловы поля. Паглядзім, як Крумкачы так павольна будуць атакаваць. Так, зараз атака Крумкачоў. Старыкаў, Гаврыльчук, Старыкаў, Казека на Старыкова. І вось так Гаврыльчук ужо бяжыць наперад, вешае на Серага, і Серы дацягнуўся да гэтага мяча, але ж галавой б'е Серы вышэй брамы. Канешне, даволі складана было Сераму вось у гэтай сітуацыі прабіць у створ. Так, зараз атака Джэс, і зноў такі высокі прэсінг, і вось Казека адбірае, Серы пятачкай так гуляе, Баранаў б'е. Крыху не хапае Баранову, каб вырашыць гэты момант, але будзе кутнік. І што, Коскін і Міката? Звыклі мы ўжо, што Коскін і Міката не выконвае кутнікі, выконвае іх Старыкаў, але вось Коскін і Міката зараз аддаў на Старыкова, а Старыкаў ужо у штрафную прастрэльвае. Казека, трэба вырашаць гэты момант. Зусім крыху не хапае Казеку. Вось, дарэчы, цікава, зараз гляджу час нашага кутніку. Вячеслав Глеб ля броўкі стаіць. Вячеслав Глеб зараз гулец пад першым нумарам, такім незвычайным для палявога гульца, так? І вось Вячеслав Глеб размаўляе з Георгіем Чтанавай. Чтанава заяўлены на гэты матч як гулец. Чтанава ёсць на лаўцы запасных, вось менавіта як футбаліст. Але, Чтанава неяк, нават не перапранаўся ў спартовую форму, і, напэўна, не плануецца, што Чтанава будзе сёння выходзіць, хаця памятаем, што даволі шмат гульняў Чтанава правёў вось якраз у складзе GS United як гулец, акрамя таго, што ён адзін з сузаснавальнікаў клуба. Даволі доўга GS вось зараз мяч трымае, не вельмі гэта звыкла. Так, і зараз чакаем, што GS United тут прыдумае. GS United зноў-такі так крыху гэтым медленным тэмпам, яны так крыху убаюкваюць Крумкачоў, убаюкваюць суперніка. Што, перахапілі Крумкачы. Гоцман на Цвяткова. Цвяткоў наперад на Казеку. Так, і зараз Казека з мячом, Казека на Баранова, Баранов на Казеку, Казека на Гаврыльчука, Гаврыльчук. Так, ідзе зараз наша атака, вось ужо Дабішчук з мячом, Дабішчук на Гоцмана. Што, праб'е хто-небудзь? Вось у выніку у офсайд залез Дабішчук, якраз пабег наперад, залез у офсайд. І, што, дасць арбітр правесці замены, бо заменаў, як я бачу, рыхтуецца даволі шмат. Так, і зараз Серы на Коскі працягваецца гульня. Коскі на Дабішчука, Дабішчук на Радзівонова, Радзівонаў на Гаврыльчука, Гаврыльчук, бяжыце Гаврыльчук. Вось мяч ужо ў Казекі. Казека спрабаваў аддаць, але нікога там не было. І што, вось зараз пабягуць наперад гульцы GS, Варабей, Міцкевіч пабеглі. Варабей супраць Дабішчука, Дабішчук без фола тут адпрацаваў. Добра, Дабішчук паставіў корпус свой. Добра зараз у гэтым моманце згуляў. І вось ужо мяч у нас. Коскі даволі так нізка апускаецца, каб гэты мяч прыняць. І вось зараз Радзівонаў з мячом бяжыць наперад. Радзівонаў нядрэнна, здавалася, аддае на Серага, але мяч пайшоў па-за межы
пляцоўкі футбольнай. Так, і рыхтуюцца замены. Так, выходзяць у GS United у нас нумар 9 Нзефілі і нумар 21 Леўданскі. Дарэчы, Вячеслав Глеб вось так выйшаў у перапынку, і ўжо Вячеслав Глеб пакідае футбольнае поле. Усё, Вячеслав Глеб сёння свой гульнявы час гуляў. І вось не бачу я, хто яшчэ сыходзіць у GS, сышоў Рэміс, нумар 8 сышоў. Так, і ў Крумкачоў сышлі нумар 8 Арсень Старыкаў і Даніла Гоцман сышоў. Замест іх увайшлі Павел Варэнік, нумар 44, і нумар 21 Евген Тройніч. Так, ну што, атрымоўваецца, Тройніч пайшоў на пазіцыю атакуючага паўабаронцы замест Старыкава, а Павел Варэнік пайшоў гуляць правага латараля замест Даніла Гоцмана. Дзякуем Даніле за гульню, і Арсенію Старыкаву, канешне, таксама за гульню дзякуем. Вось Евген Тройніч зараз з мячом. Тройніч у штрафной пляцоўцы вот так актыўна увышоў, але Бердыеў мяч перахоплівае. Дарэчы, ёсць у заяўцы Крумкачоў на сёння новы гулец, як я казаў ужо, які, ну, як я разумею, к нам перайшоў пад фінальны этап. І, канешне, гэта вось першае ўзмацненне на фінальны этап у Крумкачоў. Вельмі жадаем, каб яно не было апошнім. Распавядзем пра гэта таксама, думаю, будзе ў нас час, але вось зараз ідзе атака ў GS, і крыху так не паразумеліся Нзефілі і Варабей, і з мячом ужо Кудзін. І зараз Тройніч, так, Тройніч на Гаврыльчука, Гаврыльчук на Баранова. Ідзе такі перапас. Так, вось зараз Дабішчук з мячом. Дабішчук на Варэніка, Павел Варэнік аддае, ён няўдала аддае Павел Варэнік. Памятаем, што Павел Варэнік доўга не з'яўляўся на полі ў нас, з'явіўся ў мінулым матчы супраць БДУ у цэнтры абароны, а зараз на больш звыклай для сябе пазіцыі латараля Варэнік дзейнічае. Паглядзім, можа паспее там што-небудзь добрае паказаць яшчэ. Казека вось так элегантна скідвае на Баранова, Баранов на Серага, Серы не ведае, што рабіць з гэтым мячом, аддае на Гаврыльчука ў выніку, нядрэнна. Гаврыльчук б'е, заблакаваны гэты стрэл. Зараз мяч так у паветры. Ну што, праб'е Серы? Праб'е, зноў заблакаваны удар. Вельмі шчыльна так абараняюцца гульцы GS. І вось ужо Радзівонаў з мячом. Так вось, новы гулец у нашым складзе, дарэчы, Мацвей Чычын, усяго 17 год яму, сёння на лаўцы запасных, не ведаю, ці выйдзе сёння, паглядзім. Зараз Казека навешвае на Тройніча, Тройніч крыху не дацягнуўся, дык вось. Мацвей Чычын, шчыра кажучы, вось пра тое, што Мацвей Чычын наш новы гулец, даведаліся мы перад матчам, калі заяўка на матч з'явілася, бо вось у заяўцы на матч Мацвей Чычын ёсць. Але нейкага анонсу ў соцсетках не было, таму, ну вось, складана пакуль ж нейкую інфармацыю казаць пра гэтага гульца. Дачакаемся яшчэ, думаю, нейкай афіцыйнай ўсё ж інфармацыі, але, ну, калі Мацвей Чычын ёсць у заяўцы наш сённяшні матч, ёсць у заяўцы клуба на сезон, то, здаецца, у фінальным этапе ён будзе з намі. Мацвей Чычын, 17 год, выхаванец акадэміі АБФФ, долга гуляў у гэтай структуры, а пасля летам, літаральна пару месяцаў таму, перайшоў у склад футбольнага клуба Салігорск. У склад футбольнага клуба Салігорск, які ў мінулым сезоне выбіў Крумкачы з плэй-офф другой лігі, зараз Салігорск ужо ў першай лігі. Мацвей Чычын больш гуляў за другую каманду Салігорска, у асноўным ён быў там, паспеў 6 гульняў Мацвей Чычын правесці у гэтай структуры. Звычайна Мацвей Чычын гуляў за другую каманду Салігорска, як я ўжо казаў. Каманда Салігорск-2, фарм-клуб Салігорска, у асноўным з маладых якраз гульцоў складзена гэта каманда, з такіх зусім яшчэ маладых хлопцаў, 16, 17, 18 год. Салігорск-2 гулялі ў чэмпіянаце Менскай вобласці, выйшлі ў плэй-офф гэтага чэмпіянату, але Салігорск-2 вылецеў у 1/4 чэмпіянату Менскай вобласці і не выйшаў Салігорск-2 у фінальны этап другой лігі. Там гэту каманду не пабачым, а вось Крумкачы пабачым. Так вось Салігорск-2 вылецеў з другой лігі і перайшоў да нас Мацвей Чычын, але ж акрамя гэтага паспеў Мацвей Чычын, так, працягнем.
пасля нашай атакі губляе барану мяч, дык вось акрамя гульні ў другой лізе паспеў Мацвей Чычын згуляць 2 хвілінкі ў адным матчы за Салігорск у першай лізе. Гэта была гульня Салігорска супраць Дынама-2, супраць дубля менскага Дынама. Дык вось Мацвей Чычын там згуляў, дэбютаваў у першай лізе, пагуляў у другой лізе ў чэмпіянаце Менскай вобласці за дублюючую каманду Салігорска. Ну і зараз, напэўна, Чычын зразумеў, што другая каманда Салігорску завяршае ўжо свой сезон. У першай камандзе, напэўна, не было б вельмі шмат гульнявой практыкі ўсё ж у Чычына, таму перайшоў ён да нас. Паглядзім, цікава, не ведаю. Пабачым, магчыма, яго сёння, магчыма, пабачым у апошнім туры чэмпіянату Менску супраць Максімуса. Паназіраем за гэтым гульцом, паназіраем, як ён нашу гульню ўзмацніць. Цікава, гулец малады, спадзяемся, вельмі перспектыўны, поспехаў Мацвею Чычыну у Крумкачах пажадаем. А вось гэты гулец ужо вельмі дасведчаны. Казека навешваў на Тройніча. Ось так наша атака развернулася. Казека на Тройніча. Тройніч галавой б'е ў браму суперніка, але становішча па-за гульнёй і лік застаецца 5-2. Так, зараз працягваецца гульня. Так, ужо не так шмат засталося сёння гуляць, але спадзяемся, яшчэ сёння і галы, і моманты пабачым, бо, сапраўды, гульня вельмі цікавая, як мне здаецца. Вось зараз атака ад GGS United. Дабішчук павінен быць на мячы первым, у выніку першы на мячы Цвяткоў. Ну і добра, атакуем. Вось Казека, Сергей Васильевич Казека. Казека, ну што, вось жадаю я нейкае галявое дзеянне ад Казекі сёння пабачыць яшчэ. І, ну што, Баранаў не забіў. Варэнік аддае галявую перадачу на Ростислава Серага. Віншуем Крумкачы, 6-й забіты гол, 6-2. Вось так Баранаў біў паваротам суперніка, на месцы Бердыеў, але атака працягнулася, на фланзе Варэнік прастрэл на Серага, і Ростислав Серы забівае. Вось казалі мы, што нашы нападнікі не забівалі яшчэ сёння, і вось сышлі ўжо Марозік, Баранковіч выйшаў на замену Ростислав Серы. Цяжкі сезон у Ростислава Серага атрымоўваецца, не так шмат гульнявой практыкі. Наколькі я ведаю, ёсць пытанні у тым ліку па наведвальнасці трэніровак за асабістых прычын у Ростислава Серага, і з гэтым звязана тое, што не так часта Серы з'яўляецца на полі. Але вось зараз Серы на полі з'явіўся і забіў 6-2. Было некалькі момантаў у Серага страчаных, а зараз добра, браму суперніка расстраляў, лік 6-2 на карысць Крумкачоў. Ну што, яшчэ галы пабачым? Я думаю, так, бо гульня вельмі такая вертыкальная. І вось зараз закід на Варб'я. Константин Цвяткоў, вось памятаеце, казаў я, што Константин Цвяткоў, зусім нізенькі апорнік, такі нізенькі, але здольны ён пазмагацца за мяч. А вось зараз Цвяткоў галавой згуляў у абароне, так ён таксама умее, нягледзячы на свой рост, ну і добра. Вось зараз Крумкачы у выніку гэтай атакі мяч страцілі. Хачатуран. Атака ідзе ад GGS. Зараз па правым фланзе атакуе GGS. Ідзе прэсінг ад Крумкачоў, але пакуль GGS мяч трымае. Вось зараз Хачатуран. Андрей Хачатуран увесь матч праводзіць. Магчыма, ўжо і не заменіць Хачатурана, магчыма, ўсе 90 хвілінак гэты ветэран адпахае ў складзе GGS сёння. Так, зараз Варабей на Міцкевіча. Такая вось звязачка. Так, зараз GGS працягвае атакаваць. Што, Тройніч у прэсінгу, нічога ў яго не атрымоўваецца, на жаль. І з мячом GGS працягвае мячом валодаць даволі ўжо доўга. Крумкачы шчыльна так абараняюцца зараз без мяча. Зараз ідзе перапас у GGS. Ідзе гэтая камбінацыйная атака. І вось перахопліваюць Крумкачы мяч. Ну што, будзе хутка контратака. Там Радзівонаў, Серы бяжалі наперад. І ў выніку Даніла Гаўрыльчук другім тэмпам гэту атаку падхоплівае. Гаўрыльчук ужо ў штрафной пляцоўцы. Даволі далёка. Гаўрыльчук, на жаль, мяч адпусціў і ў выніку страціў. На жаль, будзе Бердыеў мяч уводзіць ад
брамы сваёй. І ну цікава вось ну зразумела што напэўна ўжо ў гэтай гульні ўсё зразумела. GGS United застанецца з 8 баламі, застанецца на апошнім радку турнірнай табліцы, і каб з яго выйсці трэба будзе абавязкова перамагаць GGS у апошнім туры. Крумкачы набяруць чарговыя 3 балы, таму ну я не ведаю як каманды вось гэтую гульню дагуляюць, ці будуць яны неяк так бегчы наперад забіваць яшчэ, ці так крыху супакояцца. Канешне, галоўнае для абедзвюх камандаў скончыць гэты матч без траўмаў, бо ну шмат у крумкачоў пашкоджанняў. Захар Холадаў, той же Януш Ладуцька, той же Міраслаў Тамковіч, усе яны гэты матч з-за пашкоджанняў прапускаюць, розныя пашкоджанні ў кожнага з іх. Мне хацелася б губляць каго-небудзь яшчэ, усе нам на фінальны этап патрэбныя. Ну і GGS, канешне, таксама ждаем без траўмаў. Зараз была такая сутычка, толькі ў гэтай сутычцы праз парушэнне правілаў супынілі Вараб'я, і ну што, Глеб там сышоў з поля, але Хачатран на полі паспрабаваў GGS так хуценька мяч увесці, так хітра крыху. Але не, суддзя паказвае, што зноўку яшчэ раз трэба перайграць гэты штрафны удар. І зараз Андрэй Хачатуран будзе навешваць. Хачатуран зараз, ну што, а можа і праб'е па варотах? Хачатуран б'е, але б'е вышэй брамы. І зараз Кудзін будзе ад брамы мяч уводзіць. Так, звернемся да чаціку трансляцыі. Пішуць, што патрэбны лік 3-7. Ну, цікава. Добры лік. Яшчэ, калі так, 2 галы пабачым у гэтым матчы. Чаму ж не? Так, пішуць таксама пра тое, што каманды на тотал меней паставілі ў гэтым матчы. Ну, здаецца, 8 галоў гэта даволі шмат, таму не ведаю. Мне здаецца, даволі вертыкальны футбол. Шмат момантаў, шмат галоў, шмат страчаных момантаў. Таму, ну, не ведаю. Калі вы паставілі на нейкі тотал болей, і у вас стаўка не заходзіць, напішыце, якая стаўка у вас была, які коэфіцыент. Цікава будзе. Зараз Алексей Варабей. Так, зараз Варэніку тут трэба адпрацоўваць, ён гэта робіць. Варэнік гэта робіць. І Цвяткоў з мячом. Цвяткоў на Гаўрыльчука, Гаўрыльчук на Баранова, Баранов на Радзівонова. Так, ну што там на нашым левым фланзе, што крумкачы прыдумаюць? Аддаюць крумкачы на Казеку, Казека на Цвяткова, і Цвяткоў пабяжыць наперад. Цвяткоў на Коске, Коске на Казеку, Казека на Баранова. Баранов у нас губляе мяч. Так, вось пакрысе пакуль што гульня падыходзіць да свайго завяршэння, але ёсць яшчэ час. Можаце напісаць у чаціку трансляцыі, напрыклад, хто на ваш погляд лепшы гулец у складзе абедзвюх каманд. Цікава будзе пачытаць. Яшчэ некалькі хвілінак пачакаю і таксама сваё меркаванне у гэтым сэнсе выкажу пра абедзве каманды. Ну а зараз Міцкевіч мяч губляе. Добра адпрацаваў тут Баранов, добра адпрацавалі крумкачы, і Коскін і Міката. Коскін і Міката увесь матч праводзіць без заменаў, увесь матч актыўны. Маладзец Коскін і Міката. На Дабішчука, Дабішчук на Баранова. Што, было становішча па-за гульнёй, напэўна, гэта серый зразумеў, бо мяч так прапусціў і даў Бердыеву мяч забраць. І вось ужо Хачатуран з мячом. Хачатуран аддае на Вараб'я. Варабей, ну, вельмі актыўна таксама сёння. Варабей. Тут, канешне, была такая небяспека, што маглі крумкачы самі сабе гэты гол занесці. І вось я магу памыляцца, але я не ўзгадаю, каб крумкачы ў гэтым сезоне ў чэмпіянаце Менску прапускалі 3 галы. Мне здаецца, вось не было такога. 2 галы прапускалі. Прапускалі там, напрыклад, ад Ураджайнай, прапускалі ад БДУ. Так, зараз паглядзім. Варабей што зробіць? Варабей аут зарабляе за сваю каманду. Дык вось, 2 галы прапускалі. А болей за 2 галы ў гэтым сезоне ў афіцыйных матчах прапускалі толькі ў кубку ад Дынамо Брэст. 5 галоў туды прапусцілі. Ну, Дынамо Брэст добрая каманда па мерках вышэйшай лігі, там усё зразумела. А вось у другой лізе яшчэ не прапускалі болей за 2 галы. То бок 2 галы GGS United у сённяшняй гульні гэта ўжо добра, гэта ўжо шмат, але ну, GGS United можа і яшчэ забіць. І вось GGS United жадае GGS United забіць гэты 3-й гол. І тады, ну вось такое будзе дасягненне ў GGS United, таксама не самае дрэннае, чаму б не.
Атака сапраўды даволі яскравая ў іх. І вось зараз, ну што, разабраліся крумкачы ў штрафной пляцоўцы? Так, разабраліся, ніякага пенальці не было там. Баранаў далёка наперад на Серага. Серы так крыху запавольвае тэмп атакі, але яна працягваецца. Серы на Варэніка, недакладна вельмі зараз Серы аддаў. Варэнік гэты мяч дагнаць не мог. Варэнік мяч упускае і лік зараз зноўку застаецца пакуль што 6-2. Так, пішуць, што Давуд Арабгаджыеў лепшы гулец сёння, 2 галы забіў. Я думаю, шмат хто заўзятару будзе за Арабгаджыева галасаваць, але сразу скажу, іншае ў мяне меркаванне, але разумею, чаму вы Арабгаджыева сёння выбіраеце. Тройніч зараз з мячом, Тройніч на Цвяткова, Цвятков ужо так наперад далёка пабег. Барану Казеку, Казека! Я, конечно, пракаментую яшчэ гэты момант, калі ён скончыцца. Вельмі піжонскі Сергей Васильевич зараз гуляе. Вельмі спяжоніў Сергей Васильевич. Як яшчэ гэта назваць? Казеку, канешне, трэба было гэты момант завяршаць. Я разумею, што лік ужо 6-2, ужо хочацца неяк так згуляць прыгожанька, і, напэўна, Казеку хочацца падараваць галы такім больш маладым гульцам, у якіх яшчэ, магчыма, ўсё наперадзе. Але, зараз Казеку трэба было хладнакроўна гэты момант рэалізоўваць, прастрэльваць браму. Замест гэтага, такая перадача непатрэбная, да таго ж і недакладная. І лік застаецца 6-2. Вось так крумкачы гэты момант згубілі. Можа зараз што-небудзь зменіцца. Тройніч так ці то біў, ці то прастрэльваў. Бердыеў мяч не зафіксаваў, але абарона справілася з гэтым GGS-ам. Так, але ж атака працягваецца. Атака ідзе у крумкачоў даволі актыўная. Зноўку наша каманда актывізавалася. Што будзе тут штрафны удар? Не, суддзя паказвае, што трэба гульню працягваць, значыць, трэба працягваць. Казека адкідвае на Баранова. Баранаў. Зноўку шмат перадачаў. Ніхто ўжо з нашых гульцоў сёння біць не жадае чамусьці. Што, гэта пенальці? Не. Суддзя паказвае, што зноўку не пенальці. Вось тут ужо вельмі незадаволеныя заўзятары, перш за ўсё, крумкачоў. Вось менавіта заўзятары эмацыйна рэагуюць. Ладно, пенальці не было, значыць, працягваем, і трэба зараз ужо у абарону крумкачам бегчы. Так, зараз Радзівонаў, Казека, што, справіцца? Справіліся. Давайте так, яшчэ гульня не скончылася, але хуценька па лепшых гульцах, пакуль рыхтуецца GGS да кутніка. GGS усё відавочна, цудоўны матч Алексей Варабей правёў, 2 галы забіў, рэалізаваў тое, што для яго стварылі партнёры, быў вельмі заўважны. Алексей Варабей, канешне, сёння лепшы гулец у складзе GGS. Працягнем пасля атакі GGS. Хачатран навешвае. Пакуль што спраўляецца абарона крумкачоў, але яшчэ працягваецца атака GGS. 2 хвіліначкі арбітр дадае, 2 хвіліначкі яшчэ сёння нам за гэтым цікавым футболам паназіраць. Цікава сёння за ім было глядзець. Спадзяюся, усе задавальненне сёння ад яго атрымалі. У складзе крумкачоў, я вось сказаў у першым тайме, шмат кандыдатаў ёсць, канешне, сёння на лепшых гульца. Арабгаджыеў, Коскіна Міката і, канешне, і той жа Старыкаў, Баранаў, як заўсёды добра згулялі. Іван Радзівонаў выдатную гульню правёў. Перарвалася вось так атака крумкачоў, не здолелі крумкачы тут выбегчы на браму саперніка. Так вось, усё ж Даніла Гоцман, вось, напэўна, ёсць віна Данілы Гоцмана ў першым прапушчаным голе, таму вось такі мінусік Гоцману можна занесці, але ва ўсіх астатніх момантах Гоцман проста выдатна згуляў. Гоцман шмат вяртаўся ў абарону, Гоцман шмат адпрацоўваў у абароне, зрабіў шмат перахватаў, Гоцман бег наперад, бег актыўна, разрываў на фланзе, Гоцман ствараў небяспеку, Гоцман прастрэльваў, Гоцман забіў сёння. Вось для мяне сёння Даніла Гоцман такі наш, мне здаецца, самы такі таленавіты латэраль. Вось Даніла Гоцман для мяне сёння лепшы гулец матчу. Разумею, што меркаванняў шмат і ёсць сёння з каго выбіраць. Шмат гульцоў сёння правілі сабе добра. Той жа, зноў ж такі, Коскіна Міката, Радзівонаў, Арабгаджыеў, усё разумею, але вось мой кандыдат Даніла Гоцман сёння. Давайте ўжо даглядзім гэту гульню, паглядзім, магчыма, яшчэ штосьці заб'ем. Гаўрыльчук на Тройніча, Тройніч у штрафной. І вось такі прастрэл на Серага, але Серы крыху не дабег, крыху быў Серы не там, а так працягваецца.
справляецца абарона GGS, Гаврылчук з мячом, Гаврылчука збіваюць, і вось гэта даволі брудна было, даволі брудны фол, і ляжыць Даніла Гаврылчук зараз на газоне. Пажадаем здароўя Даніле Гаврылчуку. Ну так даволі жорстка знеслі яго гульцы GGS. Будзе, конечно, штрафны стрэл, напэўна, апошні ўжо ў сённяшняй гульні. Гаврылчук устае, была ў яго цяжкая траўма, якую ён атрымаў у канцы перадсезонцы, шмат прапусціў месяцаў. Зараз, здаецца, ўсё добра. Пажадаем здароўя Даніле. Ну што, зараз Казека ля мяча. Ну што, ён праб'е ці аддасць Сераму. Серы сыходзіць, здаецца, Казека. Сергей Васильевич Казека умее біць штрафныя ўдары, умее біць здалёк. Магчыма, заб'е і зараз, магчыма, заб'е 7-й гол. Ужо Крумкачоў за сёння. Казека! Вышэй за браму б'е Казека, і гучыць фінальны свісток. Крумкачы перамагаюць з лікам 6-2. 8 галоў на дваіх сёння каманды забілі. Віншуем Крумкачы з чарговай перамогай. 15-й перамогай за 17 тураў чэмпіянату Менску. Дзякуем GGS за добрую гульню. Спадабалася мне, як гуляла сёння гэтая каманда. Не ведаю я, чаму GGS United так мала балаў набралі на працягу сезона, але ну вось у асабістых гульнях паміж Крумкачамі і GGS добра сябе GGS показалі. Ёсць яскравыя гульцы ў гэтай камандзе. Ну а Крумкачы пакрысе, короче, да фінальнага этапу засталося зусім ужо няшмат. Таму чакаем. Запрашаем вас на трансляцыі на нашым YouTube-канале, на YouTube-канале Федэрацыі футболу Менску. Пакуль яшчэ мы гуляем у гэтым турніры. Чакаем апошняга туру. У апошнім туры, нагадаю, на наступных выходных Крумкачы на Груганах згуляюць супраць Максімусаў. Запрашаем на трыбуны ўсіх, хто жадае. Камандзе ваша падтрымка патрэбная. Ну а пасля рыхтуемся да фінальнага этапу і пажадаем Крумкачам, канешне, у фінальным этапе толькі поспехаў. Дзякуй, што былі з намі, дзякуй, што глядзелі гэтую трансляцыю. Для вас каментаваў сённяшні матч я, Міраслаў Колас. Яшчэ абавязкова пабачымся і пачуемся на гульнях Крумкачоў. Усяго вам найлепшага, да пабачэння.